Калі мы ж пацыруем па Гродні, то часта не здагадваемся, што многія рэчы, якія мы лічым звычайнымі, насамрэч спадчына адной жанчыны. Гарадскі герб з аленем, гадзіннік на вежы касцёла і нават відэлец, якім мы карыстаемся ў гарадскіх кафэ. Яны з'явіліся ў нас дзякуючы руплівасці гарадзенкі, радзіма якой была далёкая Італія. З вами Настасья Суханосік і канал Гродна 1127. І сёння я раскажу вам пра каралеву Бону Сфорца, адну з найбольш выбітных асоб нашай гісторыі. Пра італьянку, якая змяніла цэлы рэгіён і наш горад у прыватнасці. Бона Сфорца нарадзілася ў 1494 годзе ў Італіі, у сям'і міланскага герцага. Яна вывучала гісторыю, права, матэматыку, філасофію. Яе радзіма ў той час была самым развітым у эканамічным і культурным сэнсе месцам усяго кантынента. Цалкам магчыма, што Бона ў юнацтве магла перасекчыся нават з Леонардо да Вінчы. У 1518 годзе 24-гадовая Бона стала жонкай караля польскага і вялікага князя літоўскага Жыгімонта I, якому ўжо было 51 год. Гэта быў палітычны шлюб, які зрабіў яе каралевай Польшы і вялікай княгіняй Літвы. Яна была сапраўднай кіраўніцай дзяржавы, умела кіраваць эканомікай, праводзіла рэформы, падтрымлівала адукацыю. А што ж зрабіла Бона для Гродна? Паглядзіце на наш знакаміты гарадскі гадзіннік, адзін з самых старых у Еўропе. Менавіта Бона ў 1541 годзе загадала ўзяць на службу спецыяльнага майстра для яго абслугоўвання. І вось, ужо 5 стагоддзяў ён адлічвае час нашага горада. Дзякуючы Боне ў Гродна з'явіліся брукаваныя вуліцы, плошча і водаправод. Уяўляеце, водаправод 500 год таму. Яна падарыла гораду герб з аленем святога Губерта, якім горад карыстаецца і сёння. А ведаеце будынак на сённяшняй вуліцы Савецкай, дзе шмат гадоў была раённая адміністрацыя? Гэта, насамрэч, найстарэйшы дом на ўсёй вуліцы. Цяжка паверыць, што некалі гэта быў касцёл з манастыром і шпіталем святога Духа. І з'явіўся ён у 1540-х гадах дзякуючы Боне. Ён да гэтага часу стаіць на Савецкай вуліцы. Бона любіла Гродна і зрабіла яго адным з галоўных гарадоў сваёй дзяржавы. І вядома, што яна мела тут свой асобны ад старога замка палац у ваколіцах гарадніцы. Італьянская каралева прывезла ў нашы землі шмат новага. Памідоры, салату, цытрусавыя. Яна падтрымлівала вінаградарства на Градзеншчыне. Завяла звычай трымаць пакаёвых птушак, прывезла сакрэты асвятлення валасоў і вырабу якаснага мыла. І нават навучыла мясцовую шляхту карыстацца відэльцамі. Дзякуючы Боне Еўропа пачула пра нашу культуру і звычаі. Яна падтрымала выданне знакамітай песні пра зубра Міколы Гусоўскага. Лёс Боны Сфорцы склаўся трагічна. Паводле сучасных даследчыкаў, яна насамрэч не труціла сваю нявестку Барбару Радзівіл, але пасля смерці Барбары цалкам страціла давер і любоў свайго сына Жыгімонта II Аўгуста. Яна пакінула нашы землі і памерла ў роднай Італіі, атручаная уласным лекарам, якога падкупіў кароль Іспаніі Філіп II Габсбург. Справа ў тым, што ён пазычыў у шалёна багатай Боны шмат грошай і проста не хацеў іх аддаваць. Але тое, што зрабіла каралева для Гродна, жыве і сёння. І гадзіннік ідзе, і герб захаваўся, і будынак першага шпіталя на месцы. Яна была сапраўднай візіянеркай свайго часу і заслугоўвае помніка ў Гродні. Дарэчы, памятную дошку абмяркоўвалі яшчэ 5 год таму, але справа заглохла. Калі вам падабаюцца гісторыі пра вось такіх моцных жанчын, якія змянілі наш горад, то стаўце падабайку і падпісвайцеся на канал Гродна 1127. Што новага вы даведаліся сёння пра каралеву Бону? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Мы прачытаем і хутка з вамі пабачымся. Пакуль!